Кацярына і Владислав. І ми заспілі вас за праглядом чарговага выпуску @sdb.by News. І ў гэтым выпуску вы даведаецеся, Як адбыўся дзень еднасці салезіянскай сям'і і пра біскупскую сакру аднаго вельмі добра вядомага нам салезіянскага святара. Як звычайна, свята распачалося святой імшой, Галоўным цэлебрантам якой стаў ксёндз-дэлегат Віктор Гайдукевіч. а гамілію прамовіў біскуп-намінант Александр Яшэўскі. Мама Маргарыта ведала добра аб тым, што дапаможа яе дзецям. Акрамя малітвы, акрамя міласэрнасці да другога чалавека, жыць заўсёды ў еднасці з Богом. Гэта святыя сакраманты, асабліва эўхарыстыя і пакаянне. Як прыгожа, дарагія браты і сёстры, момант сваёй першай споведзі і сваёй першай святой камуніі успамінае сам ксёндз Боско у сваёй аўтабіяграфіі пад назвай «Успамін пра араторыю». Я вельмі шчыра заклікаю ўсіх вас, а асабліва бацькоў, бабуль і дзядуль, павучыцца ад мамы Маргарыты, як трэба да гэтай вялікай падзеі, першай споведзі і першай святой камуніі рыхтавацца самім, а таксама падрыхтаваць душу і сэрца сваіх дзяцей. Ксёндз Боско, пазнаўшы каштоўнасць частай споведзі і частай святой камуніі, захвочваў да гэтага сваіх выхаванцаў і лічыў сваім першым абавязкам, першым святарскім абавязкам цэлебраваць святыя сакраманты, асабліва эўхарыстыю і сакрамант пакаяння. Усе мы добра ведаем, як гэтую практыку добрай споведзі, добрай камуніі, як таксама практыку казаць пэўныя заўвагі на вуха сваім выхаванцам было глыбока ў сэрцы ксяндза Боско. Пасля імшы свята па традыцыі не скончылася. А працягам стала святочная праграма. Падчас праграмы ўсе галіны салезіянскай сям'і праз свае нумары дапамаглі прысутным лепш пазнаёміцца з асобай мамы Маргарыты. Ми дякуємо Ісу за чудовий Бог Господь. Ми дякуємо Ісу за те, що Він дав нам Тебе. Ти для молодих життя своє дала. Мама Маргарита. Расскажи-ка, Людочка, где была? Расскажи-ка, милая, как легла? А я в аэропорті цілий день. Я від
канечне, я не магу менавіта гэтага, скажем, прапусціць. Я ўжо гэта казаў на святой імшы, і яшчэ раз запрашу нашага ксяндза біскупа, наміната падысці сюды на сцэну, а мы пааплодзіруем вельмі шчырымі нашымі апладысментамі і прывітаем нашего ксяндза біскупа наміната. Дарагі наш ксяндз біскуп намінат, для нашай салезіянскай сям'і гэта вялікая радасць і гонар, што папа Францішак з нашай сям'і выбраў вас быць дастойным такой важнай місіі, як ісці шляхам саміх апосталаў Хрыста. Ты будзеш таксама пастырам Божага народа. Цябе выбралі на дапаможнага біскупа Мінска-Магілёўскай дыяцэзіі з асаблівай місіяй менавіта служэння Богу у Магілёўшчыне. Мы ўсе ведаем, што Магілёўшчына гэта, скажем, край, які патрабуе адраджэння, патрабуе ў каталіцкім сэнсе адраджэння, патрабуе вельмі моцнага пастыра, правадыра. І вось мы ад усяго шчырага сэрца нашага віншуем цябе, наш дарагі ксёндз біскуп намінат, з гэтым гонарам. І ганарымся разам з табою. Мы, як уся салезіянская сям'я. Я сёння асабіста чуў і бачу ад многіх гэтых людзей, якія сёння цяпер стаяць, каля віншую вас, як яны радаваліся, як яны казалі, гэта наш Яшэўскі, хай будзе так, гэта наш ксёндз, гэта наш Александр. Для кожнага ты, ксёндз Александр, ксёндз біскуп, наш Александр, Яшэўскі, усе іншыя. Гэта не, скажем, паніжае твае годнасці, але наадварот паказвае багацце, якое ты пасеяў паміж гэтымі людзьмі. Развітальныя словы ксяндза дэлегата плаўна пераносяць усіх нас да наступнай, вельмі хвалюючай і радаснай падзеі ў жыцці салезіянскай Беларусі. 27 чэрвеня у мінскай катедры імянай свяцейшай Панны Марыі адбылася біскупская сакра салезіяніна Александра Яшэўскага. Мы вельмі ганарымся і яшчэ раз выказваем свае шчырыя віншаванні. Добрый Бог не покинул вас, бо заставил вам своих сяброў. Кожны з нас праз усё жыццё людям шчыра служыць гатоў. Серця сваё, можа кліча Бог цябе пазнай. Калі так, то ідзі за ім і ніколі не пакідай. А можа, і цябе кліча Бог. Можа, і ты адчуваеш заклік ахвяраваць сваё жыццё, каб служыць Богу і людзям. Ахвотна адкажы, бо ў нашай краіне жніво сапраўды вялікае, а работнікаў мала. Не бойся, Божая ласка будзе заўсёды з табой. Святая
такой закрытой ён стаў. Гэта таксама заслуга харызматычнай сутнасці нашай салезіянскай сям'і і праца шматлікіх выхаваўцаў, выкладчыкаў, настаяцеляў і сабратоў. Прашу вас і надалей падтрымліваць мяне як свайго сабрата малітвай і суправаджаць менавіта ёю маё новае служэнне. І мець заўсёды на ўвазе, што Магілёўшчына чакае вас. На сёння у нас усё. Наперадзе нас чакае смэп і вельмі насычанае на падзеі лета. Таму заставайцеся з намі і да новых сустрэч! З Богам! Серця свого